Распачынаем сёння ўрачыстае абыходжанне вялікай ночы Воскресення Пана. Дакранемся пэўным чынам да пасхальнай таямніцы пераходу. Сёння будзем разважаць над шматлікімі аспектамі гэтага пераходу. Пераход праз воды Чырвонага мора і ваду хросту. Пераход ад смерці да жыцця. Пераход з цемры да святла. Пераход з упадку да жыцця хвалы. Трэба памятаць, што наш пераход падрыхтаваў Езус Хрыстус праз пасхальную таямніцу мукі, смерці і ўваскрасення. Абрад літургіі вігіліі пасхальнай складаецца з літургіі святла, літургіі Божага Слова, літургіі хросту, а таксама са святой Еўхарыстыі, якая з'яўляецца кульмінацыйным момантам сённяшніх падзей. Уваскрослы Пан будзе нас карміць сваім сапраўдным еўхарыстычным целам. Літургія святла распачынаецца на вуліцы. Таму просім пасля усіх у цішыні выйсці з касцёла, каб каля агню распачаць літургію вігіліі пасхальнай. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Падчас літургіі святла адбываецца асвячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Існуе глыбокі сэнс у паступовым рассейванні цемры праз святло Хрыста. З ім пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Сімволіку святла і пасхальнай свечкі, а таксама тэалагічны сэнс усёй вялікай ночы тлумачыць нам велікоднае пасланне «Экзультет», які мы пачуем з вуснаў святара. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму згодна з даўняй традыцыяй гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ўшанавання Пана. Вернікі, трымаючы ў руках запаленыя свечкі, павінны быць падобнымі да людзей, якія чакаюць свайго Пана, каб, калі вернецца, застаў іх чуваючымі на малітве і запрасіў да свайго стала. Святары нашай парафіі будуць маліцца ў наступных інтэнцыях. Падзяка за 27 гадоў сям'і Зенюк, Гелены і Валерыя, а Божа благаслаўленне апекі Маці Божай-Ліцкай і патрэбныя дары ласкі Духа Святога для ўсіх іх родных і блізкіх. А в здароўі Божым благаслаўленне для сям'і Сільвановіч, Юхнік, Капачэль. Астатняя інтэнцыя будзе за ўсю нашу парафію.
Святло Христова. Святло Христова. Святло Христова. Узрадуйтеся, ўжо хоры анёлы ў небе. Узрадуйтеся, Божыя слуги, няхай звоны абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся, і зямля прамененая узнёслым бляскам, бо асвяціў цябе проміс прадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздобленым зяннем із крыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Пан з вамі. Подякуем Пану.
За правди годна та й справедлива, усім серцем, розумом і побожним спєва, прославлять снябачного Бога, Айца усемогутного, і Сина Його одинородного, Иисуса Христа. И Он справедливому Айцу заплатил за долг Адама, и своей кровью знищил запись стародавней вины. Это и устая пасхальная святе, подчас яких забивают заправдное ягнятка, и Его кровью освячаются дамы верников. Это тая ночь, у якою Ты вывел з Египту наших прайцов, сынов Израилевых, и по сухим дне перевел праз Червоное море. Это тая ночь, якая святлом огненного слова грехов рассеяла темру. А сьогодні тая ночь, усіх віруючих у Христа на всій землі, визволяє давніх провинів із мроку греху, вертає ласку і злучає супольно святих. Это тая ночь, у якою Христос, разорвавши путы смерти, переможца выходить с подземных нетрав. О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка, о, якая невимовная любовь, ка подкупить слуга Ты отдал Сына. О, заправды обов'язковим був грех Адама, бо його згладила смерть Христа. О, щасливая вина, якою знищив такий великий Откупитель. Светоче тай ночи прогоняє злость, змиває провини і вертає ласку павшим, а засмученим радость. О, соправды благословленная ночь, у якую случается земное с небесным, а справы божские с людскими. У эту ночь полную ласки прими, святый Отче, вечеровое квяру прославления, якую Тобі складає святий костюм. Урочисто хвяровичи руками своих слугов этую свечку, плен працы пчали на горою. Тому просим Тебе, Пане, как светоч, что на хвалу имя Твоего аквярованы, нестомно наполнением, рассеиваючи темру этой ночи, и плод, принятый Тобою, як приємний
полнится святлом небесным. Някай же он полымнее аж до свитания, покуль не узыдет правдное святло. Иисус Христос, Твой Сын с мертвых повсталый, який освятил род людский своею ясностью, и с Тобой живе и владарец на веки вечные. Amen, amen, amen. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Розважаем, як у минулые часы Бог збавив народ свой и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Терпливостью послухаем эту литургию Божьего Слова, найдовжейшую подчас усяго літургічного года. Бог прагне в этих читаннях донести до нас вельми простую речь, як поступово святло Божие дозревало в людском сердце, як поступово темра зникала, появлялся Бог, який любит человека, Бог, який збавляє. Появилося святло на свячення усього світу. Постараемся згасить теперь наши свечки, вельми осторожно это учиним. Помним один про одного. Хто може сісти, нехай это учинить, хто не, з терпливостю ахвярує свої муки стояння і слухання Слова Пана. Читання книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. Земля ж була безладдям і пустечею, і темра була над поверхней бездані, і Дух Божий лунав над водами. І сказав Бог, нехай станеться світло, і сталося світло. І убачив Бог світло, що й оно добре, і відділив Бог світло від темри, і назвав Бог світло днем, а темру назвав ночью. І був вечір, і була раніця, день перший. І сказав Бог, нехай станеться склепіння посеред воду, і нехай єно відділить води від воду. І учинив Бог склепіння, і відділив води, що по склепінням, від води, що над склепінням. І так сталося. І назвав Бог склепіння небесами. І був вечір, і була раніця, день другий. І сказав Бог, нехай зберуться води, що під небесами у одно місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу землею, а збор воду морем. І убачив Бог, що це добре. І сказав Бог, нехай земля видасть зеленину, траву, що розсіває насіння, і плодове древо, що дає плод поводле гатунку свого, у яким насіння його. І так сталося. І видала земля зеленину, траву, що розсіває насіння поводле гатунку свого, і древо, що дає плод, у яким насіння поводле гатунку його. І убачив Бог, що це добре. І був вечір, і була раніця, день третій. І сказав Бог, нехай стануться святила на небесном склепенні, как отделяли день от ночи, как визначали певні часи, дні і годи. Нехай стануться яны святилами на небесном склепенні, как осветлять землю, і так сталося. І учинил Бог два святила великие, светило большее, как кировало днем, и светило меньшее, как кировало ночью, и зорки. И сместил их Бог на небесном склепении, как осветлять землю и кировать днем и ночью, и отделить светло от темры. И убачил Бог, что это добро. И был вечер, и была раница, день четвертый. И сказал Бог, нехай закишать воды живыми створениями, и нехай птаство летая над землею под небесным склепением. И створил Бог великих морских рыб и усілякое живое створение, что ползая и кишить у воде, поводле ихнего роду,
і усялякае птаства крылатае паводле роду ягонага. І ўбачыў Бог, што гэта добра, і благаславіў іх Бог, кажучы: «Пладзіцеся і размнажайцеся, і напаўняйце воды ў морах, і птаства няхай множыцца на зямлі». І быў вечар, і была раніца, дзень 5. І сказаў Бог: «Няхай зямля выдасць жывыя стварэнні паводле роду свайго, жывёлу, паўзуноў і дзікіх звяроў паводле роду свайго». І так сталася. І стварыў Бог дзікіх звяроў паводле іх роду, жывёл паводле іх роду і ўсіх зямных паўзуноў паводле іх роду. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: «Учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёй зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі». І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак, а ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птаству і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што ён стварыў, і было яно вельмі добра. І быў вечар, і была раніца, дзень 6. Так былі завершаны нябёсы і зямля, і ўсё іхняе войска. І скончыў Бог у 7-й дзень працу сваю, якую зрабіў, і на 7-й дзень адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. Гэта Слова Божае. Нехай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Нехай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі. Ты апрануўся ў велічы і красу, Ты ахінуўся святлом быццам шатай. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Ты умацаваў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай пакрыў яе, панад горамі ўзніклі воды. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Ты крыніцы пасылаеш у даліны, паміж гор цякуць яны. Над імі жывуць птушкі нябесныя, і сярод лісця спяваюць. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. З вышыні сваёй Ты поіш горы, плёнам спраў Тваіх зямля насычаецца.
помолимся. Боже, Ты дзівосно створив чоловіка, еще дзівось не откупил его. Просим Тебя, умацуй нашу волю, как мы могли супротстоять спокусам греху и стали годными радости вечной, праз Христа Пана нашего. Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg wystawił Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie. A gdy on odpowiedział: Oto jestem, powiedział: Weź twego syna jedynego, którego milujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jakie ci wskażą. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł Pana zawołał na niego z nieba: Abrahamie, Abrahamie, a on rzekł: Oto jestem, powiedział: Nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegał barana uwieklonego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. Po czym anioł Pana przemówił głośnie z nieba do Abrahama po raz drugi: Przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to, iż nie oszczędziłeś syna swego jedynego, będę Cię błogosławił i dam Ci potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Potomkowie Twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia na wzór Twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Oto Słowo Boże. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz,
помолімся. Божа, Ойче усіх вірних, праз ласку усынаўлення Ты помножаешь у свете колькость сынов Твоего обяцання. Ты праз пасхальный сакрамент хросту сполняешь обяцанное Аврааму, робячи яго ойцом усіх народов. Да поможи кожному человеку годно отказаться на ласку Твоего покликання. Праз Христа Пана нашего. Читання книги Зиходу. У тыя дні сказав пан Моїсію: чому ти ускликаєш до мене? Скажи синам Ізраїля, нехай виходять, а ти подими кій свой і протягни руку свою до мора і поділи його. І пойдуть сини Ізраїля сярод мора по суші. Я ж зроблю жорсткими серце єгиптян, каб пайшли яны услед за ими, і покажу славу мою на фараоні і усім войску ягоным, на колесницах і вершниках ягоных. И доведаются египтяне, что я, Пан, коли покажу славу мою на фараоне и усім войску ягоным, на колесницах и вершниках ягоных. И зрушился анёл Божий, який йшов перед войском Израиля, и пайшов ззаду их, а разом з ним и слуп воблачный пересунувся спереду назад. Стал поміж войском египетским и войском израильским, и была хмара темная для одних, и осветляла ночь другим так, что не могли усю ночь подойти один до одного. И коли Моисей протягнул руку до мора, Пан гнал мора моцным усходним ветром усю ночь и перетворил сушу, и разлилась вода, и пошли сыны Израиля пораз середину мора по суше. Вода была для их стяною с правого и с левого боку, и погнались египтяне, и вышла за им у середину мора уся конница фараона, колесницы и вершники ягоны. И вось на світанні Пан поглядел на войско египтян со слупа огненного и воблачного, и привел у замяшання войска ихних, и подвернул колы колесницу, что им тяжко было рухаться. И казали египтяне: утекаем мы от Израиля, бо Пан воює за их супроть египтян. И сказал Пан Моисею: протягни руку свою до мора, как повернулись воды до египтян на колесницы и вершников ихних. И коли Моисей протягнул руку до мора, на самом світанні оно вернулось на свое место, и бегла вода насустрач египтянам, які утекали, и потопил их Пан сярод хвалев, и вернулась вода, и накрыла колесницы и вершников усяго войска фараона, якое войшло за ими у мора, и не засталося ніводного з них. А сыны Израиля пройшли по суше сярод мора, и вода стояла каля их стяною з левого и с правого боку. У той день вызволил Пан Израиль из рук египетских, и убачили израильтяне мертвых египтян на березе мора. Убачили моцную руку, якую Пан узнял супроть египтян. Сполохался народ Пана, и поверил Пану и Моисею слузе ягону. Тады Моисей и сыны Израиля заспевали песню Пану. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо ён
харе спадщины своей, на месте, якое учинил своим жильем, Пане, у святыни Пана, якую узвели Твои руки, Пан паладар навеки и назавсёды. Спяваю Пану, Богою звысюся. Молимся, Боже, и у наши часы зяють давние Твои цуды. Бора, як родней Твоей моцай, вызволил Ты один народ от переследу фараона. Гэтак цяпер праз воды хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзецьмі прайца Абрахама і дасягнулі годнасці абранага народа праз Хрыста Пана нашага. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Nie lękaj się, Jerozolimu, bo małżonkiem Ci jest Twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów. Odkupicielem Twoim święty Izraela, nazywają Go Bogiem całej ziemi. Zaiste, jak niewiastę porzuconą i zgnębioną na duchu, wezwał Cię Pan. I jakby do porzuconej żony młodości Twój Bóg mówi: na krótką chwilę porzuciłem Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnę. W przystępie gniewu ukryłem przed Tobą na krótko swe oblicze, ale w miłości wieczystej nad Tobą się ulitowałem, mówi Pan, Twój Odkupiciel. Dzieje się ze mną tak, jak za dni Noego, kiedy przysiągłem, że wody Noego nie spadną już nigdy na ziemię. Tak teraz przysięgam, że się nie rozjąszę na Ciebie, ani Cię gromić nie będę. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od Ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad Tobą. O nieszczęśliwa, wichrami smagana, niepocieszona. Oto ja osądzę Twoje kamienie na malchecie i fundamenty Twoje na szafirach. Uczynię blankiet Twych murów z rubinów, bramy Twoje z górskiego kryształu, a z drogich kamieni cały obwód Twych murów. Wszyscy Twoje synowie będą uczniami Pana. Wielka będzie szczęśliwość Twych dzieci. Będziesz mocno osądzona na sprawiedliwości. Daleka bądź od trwogi, bo nie masz się z czego obawiać, i od przestrachu, bo nie ma on przystępu do Ciebie. Oto Słowo Boże. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości.
bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moją pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Boże mój, Panie, będę Cię sławił na wieki. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обяцанное праотцам деля ихней веры, а проз ласку просто повелич колька сынов Твоего обяцания, как костел Твой спознал, что уже сполняется Тое, чего святые давних часов с довером чакали, праз Христа Пана нашего. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан: «Сосмаглые усе идите до водов, и вы, якие не маете сребра, идите. Идите, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. Навошто вы отваживаете сребра за тое, что не есть хлебом, а працу свою за тое, чим нельга насытиться. Слухайте уважливо мяне и споживайте добро, и няхай душа ваша натешится туком. Схилите в ухо свое и прийдите до мяне. Послухайте, и жить будет душа ваша, и дам вам заповед вечный, неизменные ласки для Давида. Вось я учинил его для народов свідком, праводиром и наставником для народов. Вось ты покличешь народ, якого не ведал, и народы, якие не ведали тебе, побягусь до тебе, деля Пана Бога твоего, и святого Израиля, бо и Он уславил тебе. Шукайте Пана, покуль Он дозволяє знайсти себе, кличте Его, покуль Он близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется до Пана, и Он змилуется над им, до Бога нашего, бо Он щодрий на пробачення. Бо мої думки – гэта не ваші думки, і ваші шляхи – не мої шляхи, каже Пан. Бо як небеси узвышаються над землею, так шляхи мої над шляхами вашими, і думки мої над думками вашими. Подобно як дощ і сніг падає з неба і туди не вертається, але поїть землю і робить її уродливой, і народить і приносить плен сейбіту, і хліб для того, хто єсть. Так і слово моє, якое виходить з вуснов моїх, не вернется до мене без плюну, покуль не сповнить тое, що я хотів, і з поспіхом досягне того, для чого я послав його. Гэта Слово Божие. Будете черпать с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Вось Бог мое избавление, на я Господя юсей бояться не буду. Бо Пан моей моцы, моя песня, и Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя
великий сярод Тебе святый Израиля. Будете черпать скрыница избавления. Молимся. Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой праз покликанье доверы новых народов. Учини ласкаво, каб тых, кого Ты обмыл водою хрусту. Заўсёды суправаджала Твоя опека праз Христа Пана нашага. Читання книги пророка Баруха. Слухай, Ізраїль, заповіді, які дають життя, схилі вуха, каб спознать мудрость. Як сталося, Ізраїль, що ти знаходишся у землі ворогів, змарнів ти у чужой землі, лічать тебе опоганеним, як мертвих. Ти залишений до тих, хто заходить у отхлань. Ти покинув криницю мудрості. Коли б ходил ты дорогой Божией, у спокое жил бы навеки. Познайте мудрость, где сила и розум, и спознаешь так само, где долгое и счастливое життя, где світло очей і спокой. А лишь хто знайшов яє місце, хто увійшов у скарбниці яє, той же, хто відає все, відає яє і шукає яє своєю мудростю. Той, кто створил землю на вечные часы и наполнил ее четвероногими зверами, кто послал светло, и оно пошло, покликав его, и оно послухалося его стремтением. Совки радостно зихотять на своих вартах, он покликав их, а яны отказали. 8. Яны с радостью светить своему Створителю. И он Бог наш, и ніхто інший не може порівнятися з ним. Ён знайшов усі шляхи мудрості і дав її слуге своєму Якубу і Ізраїлю, умилованому своєму. Після з'явилася яна на землі і поселилася серед людей. Гэтай мудростю ёсць книга заповедей Божих і закон, які триває навеки. Кожен, хто його заховує, жить буде, хто його откидыває, помре. Верніся, Якубе, тримайся його, ході у зяні його світла. Не давай слави свою чужинцу, не привілею твоїх іншому народу. Щасливі ми, Ізраїль, бо ведаємо тое, що подобається Богу. Это Слово Божие. Пане, Ты маєш слови вічного життя. Пане, Ти маєш слови вічного життя. Закон Пана досконалий.
всемогутный, вечный Боже, одиная надея свету, Ты устами пророков вестил таямницы, что сполняются сегодня. Умацуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению узрастают сноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, kiedy dom Izraela mieszkał na swojej ziemi, wówczas pogawili ją swym postępowaniem i swymi czynami. Wtedy wylałem na nich swe oburzenie z powodu krwi, którą w kraju przelali, i z powodu bożków, którymi go spługiwali. I rozproszyłem ich pomiędzy pogańskie ludy, i rozsypali się po krajach. Osądziłem ich według postępowania i czynów. W ten sposób przyszli do ludów pogańskich i dokąd przybyli. Bezcześcili święte imię moje, podczas gdy mówiono o nich. To jest lud Pana. Musieli się oni wyprowadzić ze swego kraju. Wtedy zatroszczyłem się o święte me imię, które oni, Izraelici, zbezcześcili wśród ludów pogańskich, do których przybyli. Dlatego mów do domu Izraela, tak mówi Pan Bóg. Nie z waszego powodu to czynię, domu Izraela, ale dla świętego imienia mojego, które zbezcześciliście wśród ludów pogańskich, do których przyszliście. Chcę uświęcić wielkie imię moje, które bezczeszczone jest pośród ludów, zbezczeszczone przez was pośród nich, i poznają ludy, że ja jestem Pan, mówi Pan Bóg, gdy okażę się świętym względem was przed ich oczami. Zabiorę was pośród ludów, zbiorę was ze wszystkich krajów i przyprowadzę was z powrotem do waszego kraju. Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czystymi, i oczyszczę was od wszelkiej zmazy i od wszystkich waszych bożków. I dam wam serce nowe, i ducha nowego tchnie do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę utchnąć was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazy i według nich postępowali. Wtedy będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom, i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Oto Słowo Boże. Boga żywego pragnie dusza moja. Boga żywego pragnie dusza moja. Jak lania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdą i ujrzę oblicze Boże. Boga żywego pragnie dusza moja. Ześlij światłość i wierność swoją, niech ona mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę święta i do Twoich przybytków. Boga żywego pragnie dusza moja.
i będą Cię chwali przy dźwiękach lutni. Boże mój Boże, Boga żywego pragnie dusza moja. Молимся, Боже, наставлениями старого и нового заповету Ты рыхтуешь нас до пасхальной таямницы. Дай же нам зразуметь Твою милосердность, как приманне даров, якими Ты теперь нас наделяешь, умацовала у нас надію на дары вечные. Праз Христа Пана нашего. Закончиліся читання со Старого Заповету. Іх повний сенс, який був закритий перед жидами, відкрився з приходом Христа. Менавіта Яго святло показує нам шлях і вядзе нас до збавлення. Свечки, які запальваються на алтары, обозначають тое, што наша святочная радасць досягае сваёй вершыні. У гэтым узнёслым клімаце і пад гук усіх званоў будзем праслаўляць Бога, спяваючы гімн радасці дзеля Яго хвалы. Усе паўстанем. Молимся. Боже, Ты осветляешь эту наисвятейшую ночь, славой из мертвых повстания, оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, как подновленные телом и душою мы отдано Тебе служили, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, ці ж не ведаєте, що всі ми охрещені у Єсуса Христа, у смерть Ягону охрестилися? Дик вось, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, каб як Христос воскрес з мертвих для слави Отця, так і нам ходить у обновленому житті. Бо коли ми поєднані з Ним, з подобенством смерті Ягоної, то повинні бути поєднані і подобенством воскресіння. Ведаючи, що були наш чоловік уприжований з Ним для того, каб було знищено грешне тіло, каб нам не бути уже невольниками греху, бо той, хто помер, визволився від греху. Коли ж ми померли з Христом, то віримо, що і жити будемо з Ним, ведаючи, що Христос, воскресший з мертвих, уже не помирає.
Смерць уже не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У першы дзень тыдня на досвідку жанчыны прыйшлі да магілы, несучы прыгатаваныя пахучыя алеі. І ўбачылі камень адсунуты ад магілы, але увайшоўшы, не знайшлі цела пана Езуса. Калі яны стаялі ў разгубленасці, раптам з'явілася перад імі два мужчыны ў бліскучым адзенні. Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма, ён у вас крос. Успомніце, як ён сказаў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі: Сын чалавечы павінен быць выданы ў рукі грэшнікаў і ўкрыжаваны, але на трэці дзень уваскрэсне». І ўзгадалі яны словы ягоныя, і вярнуліся да магілы, расказалі гэта ўсё 11 і ўсім астатнім. Гэта былі Марія Магдалена, Яна і Марія Якубава, ды іншыя, што былі з імі, казалі пра гэта апосталам. Але словы гэтыя здаліся ім пустымі і не верылі ім. Пётр жа устаў і пабег да магілы. І, зазірнуўшы, убачыў там толькі палотны і вярнуўся да сябе, здзіўляючыся таму, што сталася. Это слово Пана. Па магчымасці яшчэ можам сесці на некалькі хвілін.
Дорогие браты и сестры, пасхальная вигилия, только что мы здійснили вельми великую справу, выслухали мы Слово Божие, найдаўжэйшае з кожнай святой мшы. Гэтае слово, якое прыпамінае і паступова рыхтуе чалавецтва, рыхтуе кожнага з нас да праўды аб Богу, якога народ выбраны чакаў, які прыйшоў, памёр на крыжы, і сёння мы святкуем вялікі факт таго, што Ён уваскрос. Але, дарагія браты і сёстры, ось сёння, святкуючы гэтую пасхальную урачыстасць, каб тут перад намі паставіць хрысціяніна, такога як мы, веруючага католіка, з першага стагоддзя, які жыў дзесьці ў Рыме і ваколіцах, каб яго сёння нейкім чынам, цудоўным, выцягнуць з таго першага стагоддзя і сярод нас паставіць і сказаць яму, што вось мы, так многа нас, у гэтым касцёле, у гэтай святыні сабраліся, каб святкаваць Пасху Хрыстовую. І ягоная рэакцыя была б вельмі для нас нечаканай і вельмі дзіўнай. Ён на самай справе бы нас не зразумеў. Якую Пасху вы святкуеце? Якую урачыстасць вы адзначаеце? Для першых хрысціянаў з першага стагоддзя урачыстасці Пасхі Хрыстовай не існавала. Яны ніколі, прынамсі першыя дзесяцігоддзі ад заснавання Хрыстом касцёла не святкавалі гэтага свята, не святкавалі гэтай урачыстасці. У іх не было нават мовы аб некай разбудаванай вялікай літургіі, аб чытанні нейкага доўгага Божага слова. Мовы не было, каб яны бачылі пасхальную свечку, хрысцільную ваду і іншыя рэчы, якія для нас сёння традыцыйна штогод з'яўляюцца асновай сённяшняга дня. Таму што першыя хрысціяне у першым стагоддзі, калі пачыналі святкаваць Пасху, яны святкавалі яе кожны сёмы дзень, кожную нядзелю, кожны дзень у васкрасення, сёмы нядзельны дзень для іх быў днём урачыстасці, днём свята. І гэтыя першыя хрысціяне для нас праз гэтыя стагоддзі даносяць вельмі глыбокую праўду. Немагчыма быць хрысціянінам, які пачынае верыць і усведамляць і адкрываць для сябе ўваскрасенне толькі напрыканцы Вялікага посту, толькі ў пасхальны перыяд, толькі калі святкуе гэтую урачыстасць. Першыя хрысціяне вучаць нас. Пасхай Хрыстовай трэба жыць штодня. Трэба збірацца на кожны дзень Пана, на сёмы дзень, аб якім мы пачулі ў першым чытанні, каб праслаўляць за тое, што Ён уваскрос, за тое, што Ён мяне тут і цяпер уваскрашае. Яны добра ведалі, што гэта былі цяжкія часы для святого касцёла. Час падпольнага існавання, час збірання ў катакомбах, у прыватных дамах, немагчымасць публічнага вызнавання сваёй веры, невялічкія супольнасці. Не быў гэта вялікі касцёл. І ў Рыме, і ў ваколіцах некалькі, даслоўна дзесяткаў ці сотняў асобаў збіраліся. Яны добра ведалі, што магчыма, сёння для некаторых з іх гэтая Пасха, гэтая нядзеля можа быць апошняй, бо прыйдзе пераслед, бо нехта будзе адданы ўладам за тое, што ён хрысціянін, бо нехта будзе падчас гэтага пераследу з іх забіты. І гэтая супольнасць можа страціць ужо на наступны тыдзень гэтага чалавека, і ўжо ён на наступную нядзелю з імі не будзе праслаўляць у гэтай катакомбе, схаваны на гэтых могілках Хрыста. Ён ужо ўваскрэсне там у небе. Яны жылі з свядомасцю таго, што ўваскрасенне адбываецца штодня. І вось гэтыя хрысціяне з першага стагоддзя да нас даносяць гэтую праўду. Звычайнасць нашага дня павінна быць днём уваскрасення. Немагчыма быць чалавекам уваскрасення ў Вялікую суботу, у нядзелю ўваскрасення. Мы павінны быць такімі штодня. Бо магчыма, гэтае ўваскрасенне, альбо гэтая нядзеля, альбо з гэта шматлікіх нядзель, якія нас чакаюць. І гэта, напэўна, факт. Калісьці мы перажывем гэты момант, што некаторая нядзеля нашага жыцця стане для нас нядзеляй апошняй. Мы не дажывем да наступнай. Гэта будзе датычыць кожнага з нас. Няхай гэта дакранецца нас на шмат гадоў, але гэта дакранецца. Гэта
это будзе здзейснены факт. І варта нам, пражыўшы кожную нядзелю, пражываць яе і прыпамінаць. Христос памёр за мяне, Христос дзеля мяне ўваскрос, Ён мяне ўваскрасіў, Ён дазволіў мне жыць, і я буду ўмацоўвацца ягонай ласкай. Так жылі хрысціяне ў першым стагоддзі. І другая рэч, дарагія браты і сёстры, над якою таксама хацелася б сёння звярнуць увагу, таксама зазірнуць у гісторыю. Уже трэці год, трэцяе стагоддзе ад нараджэння Христовага, пачатак 4-га, у тым жа Рыме, у ваколіцах вялікай сталіцы Рымскай імперыі. Адбываецца, ўжо прашло 3 стагоддзі, пачатак 4-га. І хрысціяне таксама святкуюць Пасху, святкуюць гэтую вялікую урачыстасць і святкуюць уже зовсім інакш. Спатрэбілася 300 год, каб хрысціянства стала афіцыйнай рэлігіяй. Мала таго, каб большасць людзей, большасць жыхароў Рыму паступова прымалі хрысціянства, станавіліся людзьмі хрыстовымі. І вось, калі сазрэла супольнасць касцёла, выдзеліла гэты асобны дзень, адзіны дзень у годзе, каб святкаваць Пасху, адна з першых публічных вялікіх урачыстасцяў, якая адбывалася там, у сталіцы Рымскай імперыі, за часу жыцця яшчэ імператара Канстанціна, які сам стаў хрысціянінам, які сам дазволіў хрысціянству быць легальнай рэлігіяй, ён выдае загад, каб у вялікую суботу, такую ж суботу, як наша сённяшняя, каб ва ўсіх вуліцах Рымскай імперыі было включана, запалена асвятленне. Розныя лампы з алеямі, розныя фанары, свечкі, тое, што было на той час і ўночы, і ўвесь Рым. У адну з тых Пасхаў ноччу быў поўнасцю асветлены. Для нас гэта сёння не з'яўляецца чымсьці надзвычайным. Мы маем гэту электрычнасць штодня. Цэнтральныя, прынамсі, вуліцы нашага горада асветлены амаль усю ноч. А на той час гэта было чымсьці незвычайным. Ноччу было светла, як днём. І хрысціяне хадзілі адзін да аднаго, хадзілі ад адной святыні да другой, і вельмі такі урачысты момант адбываўся. Увесь горад не спаў. Увесь горад хадзіў ад адной святыні да другой, і менавіта тады адбывалася тое, што і сёння. Тады ў рымскіх святынях, якія толькі-толькі паўставалі, якія некаторыя былі перабудаваны з язычніцкіх храмаў, праз усю ноч, праз усю вялікую суботу чыталіся святое пісанне, урыўкі са старога запавету, спяваліся псальмы, прамаўляліся пропаведзі, і кожны чалавек, не так як мы сёння, мог увайсці ў святыню, паслухаць урывак, выйсці і пайсці ў другую святыню, ў другое месца, паслухаць іншую пропаведзь. Тады літургія яшчэ да канца не была сфарміравана, ім была магчымасць падыскутаваць, паразмаўляць, паслухаць, дакрануцца да жывога Божага Слова. Праз усю ноч хрысціяне зразумелі. Вялікая субота – гэта не змарнаваны час. Усю ноч да самай раніцы яны слухалі Божае Слова, праслаўлялі Господа псальмамі і гімнамі. І падчас гэтай ночы адбываўся хрост, прыступалі новыя катахумены, прымалі хрост, уступалі, уваходзілі ў касцёл, рыхтаваліся да таго, каб над раніцай удзельнічаць упершыню ў святой імшы, упершыню прыняць святую камунію. Так было у трэцім, на пачатку 4-го стагоддзя. І вельмі важна, каб мы аб гэтым для сябе сёння памяталі. Гэта святая ноч. Было б, можа, вельмі добра, каб мы таксама учынілі тое самае. Праз 200 000 год у касцёле захавалася гэтая традыцыя. Прынамсі, у нашым каталіцкім асяроддзі. Усю ноч святыня гэтая, усе святыні ў нашым горадзе будуць адкрытыя. Праз усю ноч будзе трываць малітва, адарацыя найсвяцейшага сакраменту. Праз усю ноч будуць спяваныя гімны, песні. Вось это 2000 год таму, амаль 2000 год таму распачалося. Першыя хрысціяне разумелі. Дзень прыйшоў у гэтую ноч. Яны не баяліся хадзіць вуліцамі свайго горада, бо кожная была асветлена.
Яны не баяліся ісці па аднаму, паасобку, бо ў гэтую ноч нельга было абрабаваць, чи забіць, чи нейкім чынам некае зло чалавеку учыніць. Христос прыйшоў, святло засяла для гэтага горада. Такое было іх разуменне. І гэтыя хрысціяне сёння вучаць нас. Сёння вучаць нас таксама, каб наше святло, святло, можа, не вулічнага свячэння, але святло нашых сэрцаў праз гэтую ноч палала ў гэтым горадзе. Горадзе, які не заўсёды будзе прымаць Хрыста, будуць розныя месцы, нават вельмі моцна асветленыя. І ў нашым горадзе гэтыя месцы будуць, але не будзе там гучаць слова Хрыста, не будзе там гучаць Божае Слова, будзе там, можа, больш гучнейшае, больш нейкая людская, светская, як мы кажам, музыка. Але гэты горад можа быць асветлены намі, якія пасля гэтай літургіі, стомленыя, пасля доўгай малітвы, будзем вяртацца да сваіх дамоў. І можа ніхто не ўбачыць гэтай стомленасці, але перад абліччам Божым наша сэрца будзе палаць. Мы будзем тымі, хто будзе несці гэты свет вуліцамі нашага горада. Тое месца, дзе мы будзем жыць, тую кватэру ці дом, да якога мы вернемся. Мы здзейснім сёння вялікую справу. Мы сёння здзейснім вялікую рэч. Ніхто можа не ўбачыць, можа, ніхто не дацэніць. Але калі не будзе ў нашым горадзе, калі не будзе ў гэтым месцы людзей, якія будуць стомлены малітвай пасля Вялікай суботы вяртацца дадому, то запануе цемра, запануе безнадзейнасць, запануе зло. Так адбыцца не павінна. І няхай гэтыя хрысціяне з 3-го стагоддзя праз гэтыя шмат гадоў нам сёння, як яны кажуць, яны заклікаюць нас. Няхай у сэрцах нашых будзе вось гэты момант. Няхай у сэрцы нашым будзе гэтая здольнасць ісці і быць светам. Ісці і несці іншаму звычайную людскую дабрыню, звычайную людскую дапамогу не ў імя сваё, не ў імя сваіх нейкіх прагненняў, жаданняў чи амбіцый, у імя Христовае, у імя таго, хто ў вас крос, у імя таго, хто паміраў некалькі дзён на крыжы за мяне, у імя таго, хто адкінуў, здольны адкінуць камень ад гробу, у імя Хрыста. Калі так будзем чыніць, то гэтыя словы з Новага і Старога Запавету аб тым, што прыйшоў Месія, прыйшоў збаўца, святло зазяла на асвятленне свету. Гэтыя словы будуць мець сэнс, і гэтыя словы будуць рэальнай праўдай, праўдай прысутнай тут і цяпер, і гэтае святло асвеціць кожнага з нас. Няхай так станецца, няхай мы сёння, пасля гэтай доўгай, глыбокай малітвы, са стомленасцю, але з глыбокай верай, з глыбокім Божым святлом, будзем ісці ў гэты свет, будзем ісці да свайго дому, узносячы Пану хвалу за ўсіх, і нас тут прысутных, але і за тых, хто сюды не прыйшоў, за тых, цемра ў сэрцах якіх яшчэ пануе. Наша святло іх гэта асветліць. Бог праз нас будзе дзейнічаць, Бог праз нас гэтую праўду данясе да кожнага. Амен. Распачынаецца наступная частка пасхальнай вігіліі, літургія хросту. Вада з'яўляецца істотным элементам, неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючым Божае жыццё ў чалавеку ў сакраменце хросту. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва падчас асвячэння вады для хросту. Таму хрост і аднаўленне абяцанняў займае значнае месца у літургіі пасхальнай ночы. Менавіта гэты сакрамент найглыбей уключае нас у пасхальную таямніцу Хрыста, а таксама падчас гэтай літургіі мы адновім нашыя абяцанні хросту. Наймілейшыя, пакорна просім усімагутнага Бога Айца, каб спаслаў сваю ласку на гэтую ваду, а тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Хрысце як сваіх усыноўленых дзяцей. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
елейсон, Христе елейсон, Христе елейсон, Кирие елейсон, Кирие элейсон. Святая Мария, Мать Божия, Молись за нас. святый Михале, Молись за нас. святые ангелы Божии, Молитесь за нас. святые Яне Хрестителю, Молись за нас. святый Юзефе, Молись за нас. святые Петра и Павле, Молитесь за нас. святый Андрею, Молись за нас. святый Яне, Молись за нас. святая Мария Магдалена, Молись за нас. святый Стефане, Молись за нас. святый Игнацию из Антиохии, Молись за нас. святый Лавренцию, Молись за нас. святая Перпетуя Фелицита, Молитесь за нас. святая Агнешка, Молись за нас. святый Григорию, Молись за нас. святый Августине, Молись за нас. святый Атаназию, Молись за нас. святый Базилю, святый Мартине, святый Бенедикте, святые Францишку и Доминику, святый Францишку Ксаверию, святый Яне Мария Вианей, святая Катерина Сиенская, святая Тереза от Иисуса, усе святые Божие, будь до нас літостивий, вибав нас, Пане, от усього злога, Вибав нас, Пане. от усілякого греху, Вибав нас, Пане. от смерти вечной, Вибав нас, Пане. праз Твое утеловление, праз Твою смерть и воскресение, праз послание Духа Святого. Мы грешные Тебе просим, ка посвятил Твою ласку эту воду для отражения сынов и дочок Твоих, Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Иисус, Сыне Бога Живого, Тебе просим. Христе, почуй нас, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Божа, небачною моцей, Ти здійсняєш незвичайні речі, праз сакраментальні знаки. На протягу історії збавлення Ти подрихтував воду Тобою створеною, каб яна виявляла ласку Святого Христу. На початку світу Твой Дух узносився над водами, каб уже тоді вода тримала моц освячення. Боже, навіть у водах потопу Ты дал нам в образ одраджения, бо тая самая стихия поклала конец заганам и дала початок цнотам. Боже, Ты учинил, что сыны Авраама пройшли по сухим дне Червоного мора, каб народ, вызволенный из неволи фараона, стал образом будучей супольности охрещенных. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем в водах Иордану, был намащены Духом Святым, а коли висел на крыжи з его боку, пролилися вода и кров. Після своего з мертвых повстання. И он наказал учням: «Идите и научайте все народы, хрестячи их у имя Отца и Сына и Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадай у им открыть крыницу Святого Христу. Нехай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент Христу ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просим Тебе, Пане,
Няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога. Каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Благословите крыніцы Пана, хваліце і узвялічвайце Яго навекі. Цяпер запалім ад пасхала нашыя свечкі. Паступова, цярпяліва перададзім адзін аднаму гэтае святло з пашанай, памятаючы адзін пра аднаго, каб асцярожна. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якой мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Няхай Он нас милостиво обновить, каб мы заставались верные Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Пане наш Боже, да поможи ласкаво нам Твоим верным, почуваючи в гэтую найсвятейшую ноч, мы узгадаем дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і свяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладай Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанамі ў гэтую найсвяцейшую ноч. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Amen.
браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы у сакраменце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё, таму скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанне святога хросту, у які мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаюся ў кожнага з вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памёрлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага, Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёй ласкай захавае нас на жыццё вечнае. У Езусе Христе, Пану нашым. Амен. Доброму і милосердному Пану представив наші молитви і інтенції. Пане, які перамог смерць, мы просім Цябе за святы касцёл Твой, каб адважна абвяшчаў свету добрую вестку пра Тваю перамогу над сатаной і яго магутнасцю. Пане, які ўваскрос, просім Цябе за папу Францішка, усіх біскупаў, святароў і дыяканаў, каб умацаваныя пасхальнай таямніцай з радасцю перажывалі сваё пакліканне і служэнне Цябе. Які перамог Айца хлусні, просім Цябе за кіруючыя дзяржавы, каб яны ўмелі змагацца з прагнасцю і клапаціцца пра тых, хто мае ў гэтым асаблівую патрэбу. Які вярнуўся да жыцця, просім Цябе за людзей, якія падчас гэтага вялікага посту вярнуліся да Цябе, каб зноў атрымалі сапраўднае сяброўства з Табою. Які перамог смерць,
Просім Цябе за памерлых з нашай парафіі, з нашых сем'яў, каб яны маглі дасягнуць славы нябеснага Єрусаліма. Пане, які ператвараеш слабых у моцных, просім Цябе за нас саміх, каб кожны дзень з Тваёй дапамогай і сілай мы змаглі атрымаць перамогу над сваімі слабасцямі. Пане, просім у інтэнцыі падзякі за пражытыя 27 гадоў сям'і Зянюк, Галены і Валерыя. Просім аб далейшым Божым благаславенстве і патрэбных дарах для гэтай сям'і. Цябе просім. Пане, просім аб дары Божага благаславенства, аб ласцы здароўя, асаблівай апекі Маці Найсвяцейшай, патрэбных дароў Божых у жыцці для сем'яў Сільвановіч, Юхніх, Капачель. Цябе просім. Просім таксама добрага Пана в інтэнцыі нашай супольнасці, всіх тых, хто тут моліцца, супольнасці парафіяльнай, супольнасці веруючых усяго горада, а каб мы былі жывымі сведкамі Хрыста, каб мы былі святлом і соллю гэтага свету. Цябе просім. Пане, які з любоўю да нас прайшоў праз крыжовыя мукі ў воскрос мёртвых, каб адкрыць нам нябесныя брамы, просім Цябе, выслухай давераныя просьбы, якія мы Табе прадставілі, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амен.
Тебе, Пане, встаем и Тебе идем слава. Хвала Твоя время нас, помощности Твоей нас. Ты милый Тебе есть Хвала Твоя время нас, помощности Твоей нас. Ты милый Тебе есть Слава, честь, мудрость, мощь, благословенство навеки, навеки. Хвала, честь, мудрость, мощь, благословенство навеки, навеки. Хвала, честь, мудрость, мощь, благословенство навеки, навеки. Мудрость, мощь, благословенство навеки, навеки. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Пан Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру. Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учеников этой ахвяры, якая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэтую ноч, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як наша Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоя. Осанна на лишенях, благословенный, кто приходит в имя Пана. Осанна на лишенях. Сапраўды Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ожыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцай Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы,
благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Jesús. Вызнаем Твое воскресение. Пане, успамінаючы звалчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі, Тваімі і славнымі мучанікамі і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Владзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбу гэтай сям'і, яка па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто у ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отзываем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї,
каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твоё валадарства і моц і хвала на векі. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Які вяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Божий, які вяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Божий, які вяреш на сябе грахі свету, подари нас супокою. Ось баранак Божий, ось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Цела Христа няхай захавае мяне на жыццё вечнае.
простых слов, без сердцу обязанием, что чудны на земли. Правда для меня цена моей души, Езу кровь Твоя. Кровь Твоя
помолимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добронимой ласку з'єднать усіх, кого-то узноснил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Дорогие браты и сестры, після благословенства будем еще тривати у тиши пасхальной ночи, ночи Великой Субботы. Пройдем Найсвятейшим сакраментом до гробу Пана. Другий день новенны до Божьей милосердности нас еще чекає, помолимся. Але уже хотел бы всем подяковать за дар сегодняшней супольной молитвы и запросить завтра на 6 раницы, как мы распочали этот день на світанні з прославлення Бога, який перемог темру і грех, Бога, який воскрес. Об этом будем праз усю сённяшнюю ноч для кожнага з нас молиться, трываць пры гэтай задуме яшчэ Вялікай Суботы. І заахвочваю кожнага з нас падчас гэтай ночы, вядома, мы помолилися там не так много, 2 гадзіны, трошки 2 гадзіны некалькі хвілін яшчэ. Наши продкі ў веры молилися цэлую ноч, і ім было замала гэтага. Але для нас ёсць толькі, сколькі ёсць. Няхай добры Бог вось гэта нам дасць, дазволіць нам праз гэтую ноч трываць, чуваць на молитве. І з раніцы, можа не выспанымі, можа стомленымі, але ўсё ж такі прыйсці, каб праславіць уваскрослага, уваславіць нашага Пана. І напрыканцы заахвочваю да сведчання, каб мы шлі і сведчылі аб тым, сёння нават вечары, каб мы шлі, было бачна, адкуль мы вяртаемся, бо, як я ўжо казаў, не адзін раз я сёння ў гэтых днях чуў, што падчас гэтай вялікага трыдыуму рэстараны горада Ліда поўныя. І Вялікую пятніцу, оказвалася, поўныя былі. І сёння, напэўна. На сёння таксама поўныя. Трэба і там евангелізировать. Я ўжо сам хацеў ісці, але можа сёння даруем гэта. Сёння не пойдзем, але сведчыць аб Христе ў воскрослым. Помимо того, што мы веруючы, глыбоко рэлігійны, каталіцкі горад, але сведчыць яшчэ трэба. Шмат людзей, якія не ведаюць Христа, няхай праз наш твар, праз наша аблічча яго спазнаюць. На гэты час прымем з верай Божае благословленне, а пазней будзе прадаўжэнне адарацыі Найсвятейшага сакраменту. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благословіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Амен. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Амен. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднай радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Амен. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
Сёння прывядзі да мяне душы святароў, законнікаў і заканіц, і акуні іх, неспасцігальную міласэрнасць маю. Яны далі мне сілы вытрываць горкую муку. Праз іх, як праз каналы, сплывае на чалавецтва мая міласэрнасць. Езу наміласернейшы, ад якога зыходзіць усё добрае, памнож у іх ласку, каб годна выконвалі ўчынкі міласэрнасці, каб тыя, што на іх глядзяць, праслаўлялі айца міласэрнасці, які ёсць у небе. Отче спрадвечны, глянь вока міласэрнасці сваёй на супольнасць абраных у вінаградніку сваім, на душы святарскія і манаскія, і дары іх моцу свайго благаслаўлення, і дзеля пачуццяў сэрца Сына свайго, у якім душы гэтыя прыбываюць, удзялі ім моцы і святло свайго, каб маглі яны весці іншых па дарогах збаўлення, каб разам спявалі хвалу неспасцігальнай міласэрнасці Тваёй на векі вечныя. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczał pod Pąskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty, mocny, święty, nieśmiertelny. Święty Boże, święty, mocny, święty, nieśmiertelny. Święty Boże, święty, mocny, święty, nieśmiertelny. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jego zdrój miłosierdzie dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jego zdrój miłosierdzie dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jego zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
прыйшоў сёння са святочнымі ежай, і хто бы хацеў свяціць гэтыя дары, то запрашаю тут бліжэй да алтара. Мы яшчэ асвецім. Маю надзею, што гэта ўжо ўсе, хто прынёс з сабой, каб асвяціць святочныя дары. Добра, памолімся. Пане Єсу Христе, Ты ў дзень перад мукай і смерцю загадаў вучням падрыхтаваць пасхальную вячэру. У дзень Васкрасення прыняў запрашэнне 2 вучняў з Эмаус і сеў з імі за стол, а познім вечарам прыйшоў да апосталаў, каб разам з імі спажыць вячэру. Просім Цябе, дай нам з веру перажываць Тваю прысутнасць сярод нас падчас велікоднай гасціны, каб мы маглі радавацца ўдзелу ў Тваім жыцці ў Васкрасенні. Хлеб жывы, які сышоў з неба і дае жыццё свету, благаславі гэты хлеб. І усялякае святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім Ты накарміў тых, хто трывала слухаў Цябе ў пустыні, які Ты ўзяў у свае святыя і дастойныя рукі, каб яго перамяніць у сваё цела. Баранак Божы, Ты перамог зло і абыў свет з грахоў. Благаславі гэтыя мясныя стравы і усялякія іншыя стравы, які мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных траў, якія Ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Хрысце, жыццё і васкрасенне наша, благаславі гэтыя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў коле сям'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца узаемнай радасцю з таго, што Ты ёсць з намі. Благаславі таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас у спасаванасці. Дазволь нам усім дайсці да Тваёй вечнай гасціны ў доме Айца, дзе жывеш і валадарыш на векі вечныя.